Стала вядома, дзе афіцыйна працуе Юрый Васкрасенскі. Праваладны актывіст афіцыйна быў працаўладкаваны як мінімум у 5 арганізацыях, але фактычна ён кіруе сямейным бізнесам. Першая кантора Эль Монте прадае еўрапейскае дзіцячае адзенне. Цяпер ёй кіруе жонка прапагандыста Алеся. Таксама значыўся ў фінансавым аутсорсінгу, фірме бухгалтарскіх і юрыдычных паслуг, якой кіраваў да 23 года, а потым таксама перадаў жонцы. Была яшчэ Эль Монте Плюс, што гандлявала харчамі, але пасля 20-га ёй таксама кіравала Алеся. У 19 годзе Юрый стварыў Майнінг Бразерс, фірму для майнінгу і IT. У 22-м яна страціла 163 тысячы рублёў, а ў 24-м там застаўся толькі адзін чалавек, хутчэй за ўсё, яго жонка. Быў і намеснікам дырэктара ў новай біятэхналагічнай кампаніі, што ў 23-м панесла мільёны страты і трапіла пад суд. Ну і чарговы працоўны запіс Юрыя Васкрасенскага – круглы стол дэмакратычных сіл. Ён зарэгістраваў гэтую арганізацыю ў кастрычніку 20-го года, неўзабаве пасля сустрэчы з Александром Лукашэнкам у ЦІЗА і вызвалення з-пад варты. З таго часу дзяржсмі пачалі прадстаўляць яго як новага апазіцыянера. Але мы з вамі бачылі, што ён рабіў увесь гэты час.